Вынікі творчага конкурсу ёных карэспандэнтаў падвялі ў абласным цэнтры. Наўрачыстая цырымонізнагароджання ў брэскім універсітэцемя пушшкіна пабывалі карэспандэнты на, на вінн рэгіёнах. Бласны конкурс Юнкорраў праходзіў у горадзе над Богм у другі раз. У творчым спаборніцтве ўдзельнічалі школьнікі вучні ўстаноў прафесіянальна-тэхнічнай дадатковай адукацыі, а таксама студэнты універсітэтаў Ббрэсчыны. Найбольшую актыўнасць праявілі юныя карэспандэнты званаўскага, пінскага і баранавіцкага раёнаў. ганізатары конкурсу, рэдакцыя газеты, народная трыбуна і абласная арганізацыя беларускага таварыства Чрвонага крыжа. Асноўная тэма работ, дзейнасць валанцёраў. Каждый человек, который принял участие в этом конкурсе, он слышал о волонтерстве и не только слышал, а был задействован. Он решил об этом написать. То есть его порыв какой-то, он был именно запечатлен в этом тексте, в этом интервью. И это много значит для всей страны, для всей области. Конкурс проходил у трех номинациях. Интервью, за замалюка и репортаж. Жюри оценила Амаль по сотни творческих работ. Што з'яўляецца адметнасцю, бадай тое, что усе работы за выключэннем адной былі на беларускай мове. Гэта таксама вельмі паказальна. яшчэ такая адметнасць, на якую б я ну, спынила увагу. Тое, што больш удзельнічала не школьнікаў, а навучэнцаў прафты адукацыі. Э, Навучэнец баранавіцкага дзяржаўнага прафесіянльнага ліцэя машынабудавання і ля валасных браў удзел у конкурсе юных карэспандэнтаў упершыню. С стал пераможцам у намінацыі рэпартаж. Хлопец гаворыць, валанцёрства неад’енная частка яго жыцця. Когда вы дарите что-то человеку, не прося ничего взамен, то есть когда вы помогаете какому-то ребенку допустим, когда вы просто дарите ему игрушку и видите его улыб очень приятно юная корэспондэнты атрымалі не толькі граматы дыпломы і падарункі от арганізатараў конкурсу але і магчымасць у хуткім часе убачыць свае творы на старонках газеты народная трыбуна і ў інфармацыйных выданнях абласной органнізацыі беларускага таварыства чырвонага крыжа катера страха александр севіцкі абласныя навіны брест